Добрый дзень, паважанае спадарства, разам з вами Варвайская Астра, і зараз я раблю агляд на такую вось незвычайную для майго канала гульню. Гэтая гульня называецца Universe Sandbox 2. Або, прамога перакладу я зрабіць не змагу, бо гэтая гульня перакладаецца як фактычна як сімулятар флюнту. Гэта такая гульня, дзе гулец, гэта, напрыклад, я, можа паадчуваць сябе, так сказаць, як за Бога, і можа, так сказаць, або паглядзець на сімуляцыю нашай сонечнай сістэмы, і або можа, так сказаць, паўзаемадзейнічаць з яе, або стварыць сваю сістэму, так сказаць. Гульня з'яўляецца вельмі добрай гульнёй для, так сказаць, астранамічных даследаванняў, для таго, каб зацікавіць, так сказаць, юных астраномаў, і проста, так сказаць, паглядзець на тое, як выглядае наша сонечная сістэма. Давайте я ствару, значыцца, адчыню новую сімуляцыю. Гэта вось сонечная сістэма. Значыцца, вось сонечная сістэма. І тут нас сустракае такая вось такі вось цэтлік, і нам тут кажуць: сонечная сістэма. Наша сонечная сістэма з'яўляецца домам для 8 планет. 4 зямных унутраных планет і 4 гіганцкіх знешнія планеты. Пояс астэроідаў паміж Марсам і Юпітерам і транснептунавымі аб'ектамі за арбітаю Нептуну. Вядомыя карлікавыя планеты і іншыя вялікія аб'екты, уключаючы Цереру, якія знаходзяцца ў поясе астэроідаў, Плутон, які знаходзіцца за арбітаю Нептуну, і Седна, якая з'яўляецца якая знаходзіцца на вельмі далёкай і даволі эксцэнтрычнай арбіце. Як вы бачыце, у нас тут ёсць наша сонечная сістэма, так сказаць. Гэта наша зямля. То бишь мы тут можам, так сказаць, набліжаць яе. Як вы бачыце, у ніжэйшым левым кутку, так сказаць, ідзе час. І тут унізе мы можам паменшыць час. І тут, напрыклад, так, дні за секунду, то бишь 2 дні за секунду. Паменшыць да таго часу, які нам патрэбны, да той хуткасці часу, які нам патрэбная, так сказаць. А можам, наадварот, павялічыць да вельмі вялікай хуткасці. Як выглядае наша сонечная сістэма у звычайным сваім, так сказаць. Для нас яна дзесьці выглядае, так. Гэта калі у рэальным часе яна так выглядае. Вельмі медленно рухаецца. На першы погляд амаль не рухаецца, але ўсё ж такі рухаецца. Гэта, мабыць, што гэта? Гэта, мабыць, Седна. Седна мае такую вельмі эксцэнтрычную арбіту, то бишь эксцэнтрысітэт яе вельмі, по-моему, вялікі. То бишь яна такая апал. І тут у нас наша планета Сонце. Для даведкі скажу, у мяне сімуляцыя стаіць на самых вялікіх параметрах з-за таго, што не дазваляе, так сказаць, магутнасць майго працэсару. Що ж такі гэта ноутбук, і не дазваляе, так сказаць, на ўсе максімальныя параметры ўключыць гэтую сімуляцыю. Але кажуць, і, так сказаць, што на вялікіх параметрах графікі сімуляцыя выглядае яшчэ лепш. Гэта Марс, які рухаецца, так сказаць, медленно таксама вакол нашага Сонца. То бишь, як я ўжо сказаў, гэтая гульня патрабуецца, па-першую чаргу, тым, хто хоча даведацца пра наш флюнт, пра тое, што як, так сказаць, рухаюцца аб'екты у ім, так сказаць, як рухаецца зямля, то бишь, в прынцыпе, аматарам астраноміі. Таксама гэтая гульня можа падысці тым, хто любіць, так сказаць, паадчуваць сябе, што называецца Богам. Бо у
вы тут, акрамя таго, што можаце сачыць за аб'ектамі, як я ўжо раней сказаў, вы можаце іх, так сказаць, змяняць. Унізе знаходзіцца вось такі пункт, як рэдактаванне, то бишь гэта тады, калі вы можаце рэдактаваць тое, што ўжо зроблена ў сімуляцыі. Я нічога рабіць не буду, таму вось так выйдзе адсюль. Значыцца, ёсць таксама рэжым дадавання аб'ектаў. Гэта такі рэжым, дзе мы можам вось дадаваць аб'екты. Дадаваць мы можам як выпадковыя аб'екты, так можам дадаваць астры, планеты, у тым ліку і некалькі экзапланет. Вось спадарожнікі, розныя невялічкія аб'екты. Вось Рыда, Плутон, мікрапланеты. Ну і акрамя таго можам дадаваць яшчэ і розныя, так сказаць, ось рэчы. Напрыклад, мы можам дадаць баскетбольны мяч на арбіту, напрыклад, нашай зямлі. Што з гэтага атрымаецца, я думаю, вы і так ведаеце, но я ўсё роўна зараз магу, в прынцыпе, гэта прадэманстрыраваць. Вось наша зямля. Паставім на паузу нашу сімуляцыю. Вось, і, напрыклад, я захачу дадаць, ну, тут ёсць чорныя дзіркі, мае аб'екты можна ствараць, колы можна дадаваць, вось, напрыклад. Напрыклад, я хачу дадаць, ну, давайте не аб'ект, а давайте дададзім, напрыклад, ну, што дададзім? Якую-небудзь самую такую невялічкую, вось, напрыклад, штучку, ну, напрыклад, вось Халлі, то бишь астэроід Халлі на арбіту зямлі, напрыклад, няхай вось ён будзе трошачкі далей знаходзіцца за месяц, і такім чынам мы можам паглядзець, што будзе вось з ім, ці ўпадзе ён на нашу зямлю або нет. Ну, як паказвае вось сімуляцыя, ён ўсё ж такі не ўпадзе на нашу зямлю, а будзе рухацца па эліпсаідальнай такой вось арбіце вакол нашай планеты і вакол Сонца. То бишь, безумоўна, сімуляцыя мае, так сказаць, свае ліміты, і то бишь не ўсё, што тут абсалютна ёсць, абсалютна дакладна і такое ж, як і ў рэальнасці было б, але для вялікіх аб'ектаў і аб'ектаў, якія даследаваны па масе, там па вось розных іншых фізічных параметрах, сімуляцыя з'яўляецца, то бишь, даволі дакладнай. То бишь, все, што тут вы зробіце, калі б у рэальнасці так было, то можна сказаць, што было б тое ж самае. Да, па гэтай сімуляцыі даволі цікава даследаваць, напрыклад, нябесную механіку Ньютона. Реально, вельмі цікава. Глядзець ньютонскую механіку. Ну, што, в прынцыпе, можна зрабіць? У нас ёсць Сонца, у нас ёсць наша, так сказаць, сонечная сістэма. Уран, вось ёсць Нептун. Давайте паглядзім на Нептун. Вось наш Нептун. Такі вось блакітны шарык. Так, да, вось бачыце, калі вы вось паглядзіце сюды, гэта вось у правы ніжэйшы куток, то вы знойдзеце такую вось менюшку, дзе можна змяняць параметры, так сказаць. Тут можна змяняць масу, ну, напрыклад, давайте павялічым масу ў 10 разоў. Вось. І можна змяняць адразу ў рэальным часе. І вось ягоная арбіта суадносна трошачкі зменіцца з-за масы. Можна, напрыклад, радыус змяніць на палову, напрыклад, паменшыць. Вось. Для таго, каб выйсці адсюль, можна проста вось клікнуць на месца, якое не займаецца ніякай планетай ці аб'ектам. То бишь, вось. Можна, па сутнасці, давайте, можа быць, паглядзім на Сатурн. Чамусьці кола ў мяне нет, мабыць, з-за дрэнных параметраў графікі.
помылки, але калі у вас нормальный, так сказать, компьютер, нормальная машина, то все будет нормально. Венера, Меркурий, ну да. Ну, то бишь, даследовать можно долго, але куды веселей, так сказать, займаться. Зараз павелічым нашу хуткасць. Вось, давайте, можа быць, вось. Давайте мы дададзім з дапамогай, ну тут яшчэ ёсць інструменты. Ну, гэта вось ужо больш для даследавання фізічных законаў, розных цікавых з'яў. А давайте мы лепш вось што зробім. Мы дададзім зараз, значыцца, аб'ект. Прычым не абы які аб'ект. Давайте дададзім. Давайте дададзім чорную дзірку. Нет. Давайте дададзім якую-нибудь астру вялікую. Напрыклад, так, што мы дададзім? Давайте дададзім Бетельгейзе. Где там наша Бетельгейзе? Великая такая астра, вельмі великая. Бернарда. Y великага псу, гэта самая великая па памеры астра на дадзены момант, по-моему. То бишь тут есть все параметры докладные, так сказать. Так что займацца астрономіяй па гэтай сімуляцыі будзе вельмі добра. Давайте мы дададзім нашу Бетельгейзе дзе-небудзь вельмі блізка да нашай сонечнай сістэмы і паглядзім, што будзе. Вось, напрыклад, вось тут. Вось. Цяпер, калі мы вось стрыкнем сюды, так сказать, мы убачым тое, што вось сонца пачало рухацца да Бетельгейзе з-за таго, што по закону гравітацыі Ньютона, то бишь объект великой массы, так сказать, притягивая меньшие объекты своей гравитацией. И то бишь одразу показывается новая орбита. Например, Плутон изменяет свою орбиту и переходит до орбиты с Бетельгейзе. Вось. Такі себе оглядик от меня, честно кажучи. Ну, да, вось. Сонце пачынае рухацца, разом з ім рухаецца і зямля. Цікава, давайте паглядзім. Тут ёсць такая функцыя, то бишь мы, в прынцыпе, можам глядзець на тое, што зараз робіцца з зямлёй. То бишь, вось. Напрыклад, калі б мы зрабілі такія умовы, пры якіх зямля памерла б, да, то бишь жыццё на ёй было б немагчыма. Вось, напрыклад, вось гэтыя вось, то бишь картинка нашей Земли, она б змянілася б значна, бо так сказать, тут у кожнай планеты, то бишь, картинка змяняецца ў залежнасці ад тых умоў, якія ёсць на гэтай самай планете. Вось. То бишь, тут ёсць, в прынцыпе, святло, то бишь, людзі тут ёсць, то бишь, у прынцыпе, з такімі умовамі, у прынцыпе, калі б так здарылася б, то бишь, Бетельгейзе медленно ўзнікла, не адразу б, калі б адразу б, то мы б ужо дакладна памерлі б. Але калі б нечакана астра медленно падыходзіла до нас, у прынцыпе, мы б выжылі. Правда, ненадолго. Так, вось зямля. Ага. А яшчэ гэта рэальная картинка, так сказать, вось з міжнароднай касмічнай станцыі. Вось гэта наша тэрыторыя. Вось Москва. Вось гэтая вось, ага, так. Вось гэта Украіна, гэта, мабыць, вось гэта Кіеў. Ці вось гэта Кіеў, вось гэта Мінск. Мабыць, вось гэта, мабыць, Гомель. Я не ведаю, ёсць курсор на запісу відэа або нет. Як заўсёды, пра ўсё забываю. Ну, то бишь, як вы бачыце, гэтая сімуляцыя дазваляе, так сказаць, паадчуваць сябе Богам, падаследаваць класічную механіку, падаследаваць астраномію, пазаймацца рознымі цікавасткамі. Вось, напрыклад, можна у
міні-міні планеткі, так сказаць, Квавар, у якой маса на самой справе вельмі маленькая, взяць і зрабіць яе масу там, напрыклад, вось такую масу, а масу, не, радыус, а масу, напрыклад, яшчэ больш. Не. Радыус. Тут можна змяніць, у прынцыпе, вось паверхню, тэмпературу, знешні выгляд. А, нет, я зрабіў чорную дзірку. Бывае. То бишь я вельмі вялікую шчыльнасць зрабіў. Пры вялікай шчыльнасці, то бишь па законах, так сказаць, механікі, атрымліваецца спецыяльнай адноснасці, вось, атрымліваецца чорная дзірка. Я яе зрабіў. І што зараз будзе? Чорная дзірка пачынае з'едаць, так сказаць, усё, што знаходзіцца навокал. То бишь, хутчэй за ўсёды, гэтая чорная дзірка зараз, у прынцыпе, з'есці, так сказаць, да, з'есці ўсё, што вось ёсць. І сонца таксама. Уран, Квавар. І ад гэтага яна будзе толькі павялічвацца. Вось, і ўсё пачало рухацца адразу. І прычым рухацца не да Бетельгейзе, а да Квавару. То бишь, самае жудаснае, што можа быць, гэта чорная дзірка. Вось, самае цікавае і самае жудаснае. Усё пачало рухацца да гэтай самай чорнай дзіркі. У мяне сімуляцыя лагае з-за таго, што, так сказаць, вось, слабы ЭВМ. Ну, в прынцыпе, вось так. Як-то я вам паспрабаваў расказаць пра гэтую сімуляцыю, пра тое, што вось ёсць такі сімулятар. В прынцыпе, мабыць, расказаў не вельмі добра, таму што хвалююся, таму што такі чалавек. Ну, па сутнасці, гэта вельмі добры сімулятар астранома і Бога. Вы можете, так сказаць, і падаследаваць, і пагуляць, і, так сказаць, пасачыць за нашу сонечную сістэму. І памарыць. Тут, в прынцыпе, ёсць музыка, якую я пазбавіў гук, для таго, каб вы чулі мой голас. Ну, то бишь, даволі цікавая такая цацка. Вялікі дзякуй вам за тое, што вы глядзелі мяне. Задавайце пытанні, так сказаць. Кажыце прапановы, якія наступныя гульні зрабіць агляды. Так сказаць, вялікі дзякуй вам за прагляд. Да пабачэння.